Владимир Зеленскі пайшоў ва-банк, прад'явіў суседзям ультыматум. Ён запатрабаваў ад Лукашэнкі прыбраць рэтрансляторы сігнал для расійскіх дронаў. Прыстасаванні, што перадаюць сігнал, як сцвярджае украінскі прэзідэнт, знаходзяцца ў гомельскім і берасцейскім памежжы. Інакш, заявіў Зеленскі, калі Лукашенка гэтага не зробіць, гэта зробім мы. Аднак спіс агучаных цэляў значна даўжэйшы. Також ми знаємо про кожен завод у Білорусі, який працює на Росію і працює на цю війну. Кожне підприємство, яке постачає компоненти для російської зброї, для бронетехніки, для ракетних систем. І також підприємство, що постачає Росії пальне на війну, це все втягування. Втягування Білорусі в війну. Постачання бензину з Білорусі в Росію зросло в 13 разів. Ну, может быть, где-то и переборщил. У сваіх апошніх заявах Лукашенка прасіў прабачэння ў Зеленскага, заяўляў пра нежаданне вайны. Нават атаку на аўтобус з беларускімі спартсменамі Менск каментаваў ухіліста, не называючы наўпрост вінаватых. І цяпер, пасля кіеўскага ультыматума, вышэйшыя вайсковыя чыны Беларусі дэманструюць жаданне працягнуць мірны трэк. Здесь надо смотреть на стратегию. И стратегию четко определил наш президент. От военного смысла втягиваться нам в конфликт или чтобы или нас, как говорят, хотят втянуть, его нету, слова совсем. Конечно же, мы наблюдаем за происходящими. Конечно же, определенные силы мы содержим на границе, но это в минимальном объеме. Заўтра крайні тэрмін выканання патрабаванняў Кіева. Паказальна, што сам адрасат ультыматуму ніяк на яго не адрэагаваў. Хіба што сабраўся параіцца з Пуціним і пакінуць на гаспадарцы прэм'ер-міністра на час сваіх элегантных уцёкаў з краіны. Поскольку у меня тут длительная командировка, ну и в связи с этой длительной командировкой тоже какие вопросы нам надо будет решать, может, есть предложение. Тым не менш, адпраўляючыся ў працяглую камандзіроўку, Лукашенко не забыўся пра народ і падбадзёрыў яго праз гомельскага губернатора. Конечно, в разговоре с главой государства было подчеркнуто тем, что президент попросил передать жителям Гомельской области, чтобы они ни о чем не волновались и ничего не беспокоились, что у нас хватит сил и средств отразить атаку любого агрессора. Все будет сделано для безопасности наших граждан Республики Беларусь. У сераду стала вядома, што рэтрансляторы з беларускага боку пакуль замаўчалі, а расійскія шахеды цяпер ляцяць па іншым маршруце. Імаверна, Лукашенка моўчкі выканаў патрабаванне суседзяў. Аднак да хэпі-энду ў гэтай гісторыі далёка. Наўрад ці беларуская прамысловасць з дня на дзень перастане вырабляць снарады для Крамля і прадаваць паліву ў Расію на вайсковыя патрэбы. Што наступіць пасля паўзы? Мяч на баку Украіны.